Дарагія беларусы і беларускі, у гэты дзень многія з нас вітаюцца словамі «Христос воскрес», сапраўды воскрес. Гэта словы, якімі шмат гадоў таму людзі перадавалі вестку пра цуд, якога чакалі вельмі многія. А для кагосьці воскрешэнне Хрыста стала падзеяй, што вярнула веру, надзею і упэўненасць у лепшую будучыню. Гэта гісторыя пра тое, што нават у самыя цёмныя часы адбываюцца рэчы, якія нагадваюць нам пра сілу веры і надзеі. Усім нам час ад часу патрэбны цуд, нават самы маленькі, які можа падтрымаць і даць сілы рухацца далей. І гэтыя цуды сапраўды адбываюцца. Трэба толькі быць уважлівымі, каб заўважаць іх і верыць у лепшае. Дык няхай гэтае свята ўмацуе вашу веру ў тое, што дабро і праўда абавязкова перамогуць. Са святам вас, дарагія!